Нацыянальная палітыка другой паловы 20-го стагоддзя ў краінах савецкага блоку не была адналітнай. Напрыклад, у БССР не дазвалялася ніякай грамадска-арганізацыйнай дзейнасці мясцовых палякаў, не было польскіх школаў і польскай прэсы. А па другі бок мяжы, у польскім Падляшшы, пасля смерці Сталіна камуністычныя ўлады стварылі нацыянальную арганізацыю пад назвай «Беларускае грамадска-культурнае таварыства» і штотыднёвую газету «Ніва», якая ў 2021 годзе адзначыла свой 65-гадовы юбілей. Пасля звяржэння камунізму ў Польшчы і развалу Савецкага Саюза нацыянальныя меншасці атрымалі зусім іншыя, менавіта нашмат большыя магчымасці для грамадска-культурніцкай дзейнасці. Беларусы стварылі некалькі новых арганізацый і аб'яднанняў, але найбольш вядомымі праектамі застаюцца традыцыйная газета «Ніва» і мадэрная беларуская радыёрацыя. З архіва Нівы. Вишукує і читає Ян Мордень. Ніва з 18 студзеня 1981 года. Хто вінаваты ў тым, што няма ў крамах мяса і мясных вырабаў? Канешне, неўзабаве пасля стварэння ці паклікання да жыцця беларускага грамадска-культурнага таварыства як прэсавы орган гэтай арганізацыі ўзнікла Ніва. Была пакліканая да жыцця Ніва, якая дзейнічае па сённяшні дзень. Праўда, ўжо як бы асобна, не як орган БГКТ, а як тыднёвік беларусаў у Польшчы, незалежна як бы ад дзейнасці БГКТ. Раней гэта быў орган нашай арганізацыі, які меў на мэце інфармаваць перш за ўсё беларусаў Падляшша, але ён і выходзіў і надалей выходзіць і на шырэй Польшчы, і нават за мяжу, нясе інфармацыю пра тое, што адбываецца тут у нас на Беласточчыне ў плане культурнага, грамадскага і розных пластоў нашага жыцця. Так выпадае ў гэтым жыцці, што маю гонар кіраваць як галоўны рэдактар таксама тыднёвікам беларусаў Польшчы Ніва. Ёсць ён для мяне асабіста той газетай, тым назовам, на якім я выхоўваўся з дзяцінства, які заўсёды быў прысутны ў маёй хаце, які ў тысячах хатаў беларусаў на Беласточчыне. Дзякуючы Ніве я навучыўся чытаць, пакуль пайшоў у школу, я ўжо ведаў кірыліцу, у школе навучыўся лацінкі, навучыўся гаварыць на польскай мове, а вось тыднёвік Ніва ад пачатку і па сённяшні дзень ёсць для нас усіх беларусаў у Польшчы вялікай святасцю і таксама ёсць унікальным ва ўсёй духоўнай беларускай прасторы ад паловы 20-го стагоддзя па сённяшні дзень, бо нідзе ў свеце па-за межамі Беларусі няма такой працягласці, такого тыднёвіка з такім аб'ёмам, з такой матэматычнасцю. Трэба сказаць, што тыднёвік Ніва і яго паласы былі адкрытымі ад хвіліны ўзнікнення тыднёвіка. На старонках тыднёвіка Ніва друкаваліся многія беларускія пісьменнікі, як у мінулым славутасці, як і зараз яны друкуюцца. Ну і, вядома, найважнейшы акцэнт гаварыць пра нас, беларусаў Польшчы, у кантэксце агульнабеларускім, агульнасусветным, з усімі нашымі праблемамі, якія маем перад сабой тут на Беласточчыне, але таксама пішам і сёння гаворым пра тыя праблемы, якія кранаюць і рэчаіснасць у Беларусі. У мяне контакт з медыа ўжо даволі давно. Я, скажам, яшчэ у студэнцкія часы быў рэдактарам такого студэнцкага часопіса «Сустрэчы», які выходзіў на беларускай мове. Ну і потым ўсё прафесійнае жыццё звязаны з беларускімі медыямі ці з беларускамоўнымі медыямі, якія тут існуюць, працуюць у Беластоку. Я, па-першае, стаў працаваць пасля універсітэта ў тыднёвіку беларусаў Польшчы Ніва, затым супрацоўнічаў таксама з радыё Беласток, зразумела, і з беларускімі, і не толькі з беларускімі праграмамі. І потым, калі з'явілася беларуская праграма спачатку ў варшаўскім асяродку тэлебачання, я там падпрацоўваў ці дапамагаў калегам як дыктар, а ўжо потым, калі праграма тут беларуская з'явілася уласна ў Беластоку, калі ўжо адчынілі беластоцкі тэлецэнтр ці асяродак рэгіянальны польскага тэлебачання ў Беластоку, то беларуская праграма была адна са старэйшых.
Яна разам з інфармацыйнай праграмай «Аб'ектыў» стала выходзіць з самага пачатку ў эфір. І з самага пачатку я звязаны з гэтай праграмай. Ёсць яшчэ радыёрацыя, гэта трансгранічная установа. Гэтае радыё вяшчае на заходняй ўскраіны Беларусі, на Падляшша, то бок на памежжа з польскага боку. Добрый дзень, вітаю ў беларускім тыдні. Беларускі тыдзень, як сама назва кажа, з'яўляецца раз на тыдзень па нядзелях. Гэта больш-менш 20-хвілінная праграма. Ну і яна, так сказаць, прэтэндуе на тое, каб быць панарамай жыцця беларусаў на Падляшшы. Так што тут маем і культурныя тэмы, але таксама і гаспадарчыя, і палітычныя. Ну, калі нешта адбываецца, то важнае, істотнае для беларускай грамадскасці, для беларускай нацыянальнай меншасці ў Польшчы, ну то там ёсць наша камера. Таксама адчуваем такі абавязак дбаць, скажам, ці падтрымліваць школы, в якіх навучаецца беларуская мова, ці цікавімся праблемамі асветы, перш-наперш, каб захаваць беларускую мову наступным пакаленням. Але таксама, што тычыцца мовы, наша праграма такая, я б сказаў, даволі ліберальная, у сэнсе такім, што мы лічым багаццем розныя дыялекты беларускай мовы, якія тут выступаюць, а паколькі у нас практычна кожная вёска крышку іначай гаворыць, гэта яшчэ тая мова не вывучаная ў школе, а проста атрыманая ад продкаў, дык мы таксама паказваем усё гэтае суквецце, усё багацце моўнае і ў нашай перадачы. Карацей кажучы, няма такіх тэмаў, якія б тычыліся беларускай грамады тут на Падляшшы, пра якія б мы сказалі, што гэта не нашыя тэмы. Вось, скажам, паміж дзвюма вёскамі праклалі дарогу. Гэта істотна для мясцовай супольнасці. Там жывуць беларусы, там жывуць беларусы. Для іх гэта важна. Мы лічым, што гэта натуральна і для нас важна. Тая сітуацыя, якая uznikła z przychodem Aleksandra Łukaszenki do władzy i pierwsze skierowane u bok żurnalistyki udary, a mianowita udar po Mięskim Radio 101 i 2, jakie było takich aczachał swobody u tej czas i jego zakrycie. My jak żurnalisty między sobą kontaktowali się, no i wyszła idea, dumka stworzyć uniwersalnego, unikalnego radio, jakie po dzisiejszy dzień zjawia się na fenomenem u takim masштабie, że jego stworzyli w 98 godzie, stworzyli Białorusy po obu mierzy. Z jednego boku tutaj mają Białoruski Sojusz u Polszczy, właśnie ta organizacja, jaka tak sama Joś dzienniczyje i ona była partnerem dla białoruskiego boku, dla tych żurnalistów, mianowicie kierowników, jakie wyszli z tego już zakrytego radia. No i my stworzyli w 98 godzie ten uniwersalny projekt, jaki okazał się dla mnogich, że niemożliwy do realizacji, a właśnie tutaj on dalej istnieje. I z początku, после 2001 roku, 20 lat temu nazad, w 2001 roku, после wyborów prezydenckich u Białorusi i teraktu u New Yorku, nasze radio na 5 lat przypomniało swoje wieszczanie z przyczyn od nas niezależnych. No, uznawili się w 2006 roku i do tego bezpierapynna nadajemy. Zaraz, kiedy my raniej wieszczali na chwalach pierwszym jej wydaniu, wieszczali na chwalach średnich, a FM tylko był diapazon był w Białymstoku, to z odnawleniem radia usio wieszczajem na FM diapazonie, to na częstotach 98,1 z Białymstoka, jakie wieszczałeś na Radzienszczynu, tak samo na czastku tu Litwy przy Druskiejniki, te pamierza i czastka 99,2 częstota, jaka wieszczaje z Białej Podlaskiej na Biereście. Jednym słowem, Radzienszczyna i Biereściejszczyna znajduje się w realnym obsiagu naszych tutaj передатчиков, ale same jechałone za tym, że tak samo już pograniczne pogranperachody już w obsiagu naszego radio. Журналістом я працюю з 1986 року.
Na początku pracował freelancerem u takich wieszczeniach jak Radio Watykan, białoruska służba. Był korespondentem Radio Swoboda, tak samo białoruskiej służby, a z 1990 roku pracował na Radio Białystok, to już w Polsce, u redakcji nacjonalnych mniejszości, konkretnie rychtował białoruską передачу pod znakiem Pahoni. Na Radio Racja trafił w 2013 roku, konkretnie 1 красовика. Радиорація запрошає на репортаж. Когда я включил телевизор в 20:00 9 августа и услышал от одного из телеведущих Аверкова, что Лукашенко победил, я смеялся, очень смеялся, потому что как клоуны, это цирк. No cóż, na Radio Racja to związana w wielkiej stopni z podziejami politycznej sytuacji u Białorusi, tak że temy krychu i zmieniają się. Teraz больше tematów politycznych, tematów больше związanych z prawoobronczą działalnością, z prześladem, z tym, co odbywa się teraz u Republice Białoruś. Raniej my больше nacisk klali tak samo na informację, to, co odbywa się w Białorusi, ale tak samo szmat kanali i pro muzyku, i pro koncerty różne, i pro wystavki, znaczy pro kulturę i pro historię говорили. Teraz больше zasiarodziłem się na politycznych podziejach u Białorusi i tym, co teraz tam odbywa się. Do rzeczy. I sama pandemia popływała na to, że mówimy pro to, jak pandemia u różnych krajach przedstawia się i jak u Białorusi, jak Białorusy to odczuwają, jak przenosić tę ciężką chorobę. Pierwsze protesty przed konsulatem białoruskim odbywali się jeszcze u minulym stuleciu, kiedy konsulat zmieszczał się przy ulicy Waryńskiego. Tam już protestowali przeciw tego, że Tadyszni już, teraźni tak samo dyktator Białorusi już poruszał prawy człowieka, prawy pracownych i tam już protestowali. Potem, kiedy konsulat przeniósł się na teraźnią ulicę, gdzie teraz znajduje się, wtedy tak samo protestowali. Protestowali już w początku tego stulecia, wtedy, kiedy powstał Fond Studentów Kalinowców, i oni tak samo tam protestowali przeciw policji zniewolennych. Każdy raz u tydzień protestowali, tak że i ja tam zjawlał się, był tam i z mikrofonem, i jak podtrzymka protestującym. No a больше jak года to już protestują przeciw tego, co teraz odbywa się, przeciw prześladu żurnalistów, przeciw prześladu osobnych politycznych działaczy, jakie tam u Białorusi prześladują, jakie politwiaźnie, bo to jest wiadoma sprawa. Tak że jest gdzie protestować i komu protestować. Тут для нас гэта вельмі важна ёсць, што для нас вялікая дапамога і нашым вялікім адрозненнем ёсць тое, што мы вяшчаем па-беларуску. 18 гадзін у Беларусі, 17 у Польшчы. Затрыманы экс-кіраўнік аховы птушак бацькаўшчыны Віктор Фянчук. Калі маем ще расійскамоўныя вяшчанні зараз, то радыёрацыя мімаходзь прыцягае ўвагу слухача, які едзе ў радыё, ці тым, што ў яго мова беларуская. І такім чынам беларуская мова ёсць яшчэ адным козырам для нашага вяшчання. У адрозненне ад тых, якія гавораць, што вось універсалізм, патрэбы трэба... Не, беларуская мова спаўняе дзве функцыі. Яна адначасна сёння выпаўняе функцыю культурніцкую, адначасна яна бароніць нас перад рускім мірам. Беларускія медыі ў Беластоку, найперш радыёрацыя і газета «Ніва», сягаюць нашмат далей за інфармацыйную абслугу беларускай супольнасці ў Польшчы. Штотыднёвік «Ніва», не губляе сувязі з Беларуссю, пастаянна піша і інфармуе пра жыццё гістарычнай бацькаўшчыны. Радыёрацыя, у якім працуюць пераважна беларусы з Падляшша, стваралася менавіта для данясення ў Рэспубліку Беларусь вольнага беларускага слова. Акрамя непасрэднага вяшчання на заходнія вобласці краіны, яно даступнае на ўсёй тэрыторыі Беларусі праз інтэрнэт. Найлепшым сведчаннем эфектыўнай дзейнасці рацыі і найлепшай яе ацэнкай ёсць блакаванне інтэрнэт-старонкі радыё лукашэнкавымі ўладамі. Дакладней, марнымі спробамі блакавання, бо ў век інтэрнэту заглушыць голас вольнага свету папросту немагчыма.